за 15 тысяч гектараў льну неабходна пасеяць сёлета ў Віцебскай вобласці. Расонскі раён стане сапраўднай тэрыторыяй памяці героя Савецкага Саюза і героя сацыялістычнай працы Пятра Міроновича Машэрава. Дапамога пажылым людзям, аказаннем медыка-сацыяльных паслуг на даму, прыярытэтныя накірункі дзейнасці Віцебскай абласной арганізацыі Беларускага таварыства Чырвонага крыжа. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Не менш за 15 тысяч гектараў льну неабходна пасеяць сёлета ў Віцебскай вобласці. І зрабіць гэта своечасова і якасна. Толькі тады можна будзе забяспечыць поўную загрузку вытворчых магутнасцяў ільнозаводаў і эфектыўнасць ільнаводчай галіны ў цэлым. Пра гэта гаварылі на пасяджэнні аблвыканкама. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Льнаводчая галіна Віцебскай вобласці мае патрэбу ў сур'ёзнай мадэрнізацыі. Мірыцца з тым становішчам спраў, якое склалася па выніках мінулага года, нельга. Дырэктар прадпрыемства «Віцебскабллён» Таццяна Ярома адзначыла, што пры такой загрузцы льнозаводаў, а летась іх магутнасці былі задзейнічаны менш чым на палову, льнаводчая галіна ніколі не будзе працаваць эфектыўна. Если мы сегодня не изменим положение дел в отрасли, то отрасль назад отчета уже нет. Окончательно можно многие заводы закрывать, в том числе Ашанский документ. Шмат нараканняў выказвалася ў адрас кіраўнікоў на месцах, якія не надаюць гэтай культуры належнай увагі. Між тым, як сцвярджаюць спецыялісты, пры ўраджайнасці льнотрасты больш за 3000 гектара і нумарам вышэй за адзінку апрацоўваць лён рэнтабельна. Доўгае валакно ў цане. Летась патрэбы ў ім Аршанскага льнокамбіната былі забяспечаны толькі на 60%. Большую частку 700 тонн адгрузіў Дубровінскі льнозавод, які з'яўляецца лідарам у вобласці па вырошчванні і апрацоўцы лёну. Пасяўныя плошчы ў рэгіёне складаюць усяго 2700 гектараў. Кіраўнікам раёнаў, на тэрыторыі якіх размешчаны льнозаводы, даручана сёлета павялічыць плошчы пад гэтую культуру. 15 тысяч гектаров расписать, исходя из загрузки каждого завода. Это первое. Из технической возможности льнозаводов, с учетом той техники, которую мы закупаем, и дальше посмотреть уже применительно конкретном хозяйстве. Если льнозаводы не в состоянии обеспечить вовремя и качественно посеять, значит, надо определить тогда те хозяйства, которые будут заниматься льном. Вырашана стымуляваць гаспадаркі, якія будуць займацца вырошчваннем і апрацоўкай лёну. З бюджэту выдзяляюцца сродкі на набыццё паліва, минеральных тукаў і сродкаў аховы раслін. В текущем году область выделяет на развитие льноводческой отрасли 50 миллиардов старых зерна. Обеспечивает на заводы, на закупку семян, удобрений, топлива. Но сеющие хозяйства, считаю, должны сеять лен, особенно в тех районах, где не загружены производственной мощности на заводах. Поставский район, Миорский район, Шенковича надо сеять сегодня больше. Сёлета таксама за сродкі абласнога бюджэту плануецца закупіць 172 адзінкі глебаапрацоўчай і льноўборачнай тэхнікі. Усё гэта будзе садзейнічаць павышэнню культуры вырошчвання лёну і выкананні тэхналогій яго апрацоўкі. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Старшыня Віцебскага аблвыканкама плануе звярнуцца да кіраўніка дзяржавы з просьбай разгледзець магчымасць прадастаўлення двухгадовай тэрміноўкі ад службы ў арміі для маладых спецыялістаў аграрнага профілю пасля іх размеркавання на прадпрыемствы. Пра гэта Мікалай Шарснёў заявіў падчас нарады па пытаннях забеспячэння сельскай гаспадаркі кадрамі, якая ладзілася ў гарадку. Кіраўнік вобласці адзначыў, што ў апошнія гады аграпрамысловы комплекс вобласці адчувае кадравы дэфіцыт. Не хапае аграномаў, ветурашоў, заатэхнікаў, трактарыстаў і вадзіцеляў. А тэрміноўка ад службы ва ўзброеных сілах пасля заканчэння вучобы і забеспячэння маладых спецыялістаў высокай зарплатай, на думку губернатара, паспрыяе замацаванню кадраў у сельскагаспадарчай галіне. Тракторист-машинист получили квалификацию 558, трудоустроено 309. Водители получили квалификацию 517, из них трудоустроено 98, сельхозорганизации 32. А почему дети не трудоустраиваются? А потому что условий нет. Куда мы направляем? Мы направляем детей, я уже об этом не единожды говорил, в худшее хозяйство. У лучших специалистов более-менее есть, и рабочая сила есть. Значит, мы направляем сразу же с училища его и в худшее хозяйство. Он посмотрел, зарплаты нет,
Техники нет, возможности работать нет. Естественно, он находит любые причины уйти. И они уходят в лесхозы, в лесничество, куда-то там другие организации. Естественно, основная масса куда-то трудоустраивается. Но ведь мы же готовим для того, чтобы в селе люди работали. И деньги для этого тратят. Поэтому это очень важно, создать мотивацию. Сёння ў Віцебскай вобласці спецыялістаў аграрнага профілю рыхтуюць у 12 навучальных установах па 35 кваліфікацыях. Буйнейшы пастаўшчык сельскагаспадарчых кадраў гарадоцкі дзяржаўны аграрна-тэхнічны каледж. Сёння тут навучаюцца амаль 1200 чалавек. Больш за 300 навучэнцаў штогод адпраўляюцца працаваць па размеркаванні на прадпрыемствах Прыдзівінскага краю. Расонскі раён стане сапраўднай тэрыторыяй памяці героя Савецкага Саюза і героя сацыялістычнай працы Пятра Міроновича Машэрава. Пра гэта заявіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас урачыстасцяў з нагоды 100-годдзя выдатнага дзяржаўнага дзеяча Беларусі. Прадстаўнікі ўлады, дэпутаты, ветэраны і моладзь склалі кветкі да бюста Пятра Машэрава ў Віцебску. Маштабная асоба, таленавіты кіраўнік, памяць пра якога жыве ў сэрцах людзей. І памяць гэтую неабходна перадаваць маладому пакаленню. І менавіта музей у Расонскім раёне, дзе Машэраву прысвечана мемарыяльная зала, стане месцам правядзення патрыятычных акцый. Сёлета музей чакае маштабная рэканструкцыя. К сожалению, с годами музей, который в свое время и патронировал Петр Миронович Машэров, уже в неприглядном состоянии находится. Принято решение, мы изготовили проектную документацию, полностью восстановить музей, привести его в идеальное состояние, благоустроить территорию прилегающую, сквер, могилу матери Машэрова. Все это сделать в едином комплексе. Што тычыцца малой радзімы Пятра Машэрава, Сенеччыны, дзе па паведамленнях СМІ быццам бы захаваўся дом сям'і Машэравых, то гэту інфармацыю яшчэ будуць дасканала правяраць і шукаць дакументальнае пацвярджэнне. Дапамога пажылым людзям, аказанне медыка-сацыяльных паслуг на даму з'яўляюцца прыярытэтнымі накірункамі дзейнасці Віцебскай абласной арганізацыі Беларускага таварыства Чырвонага крыжа. Вынікі работы за мінулы год і перспектывы на бягучы разгледзелі на пашыраным пасяджэнні з удзелам прадстаўнікоў усіх дзяржаўных службаў і ведомстваў. Дзякуючы цеснаму ўзаемадзеянню з органамі ўлады і іншымі грамадскімі арганізацыямі ў рэгіёне паспяхова развіваюцца сацыяльна значныя праекты і накірункі. Сярод іх дзяржаўны сацыяльны заказ. Віцебская арганізацыя Чырвонага крыжа адной з першых у краіне стала рэалізоўваць гэты праект у 7 раёнах вобласці. Каля 200 чалавек, а гэта інваліды і людзі са старэлага ўзросту, якія маюць вострую патрэбу ў доглядзе, сёння атрымліваюць медыка-сацыяльныя паслугі сёстраў міласэрнасці. А дапамагаюць ім у гэтым валанцёры. Іх у структуры абласной гуманітарнай арганізацыі налічваецца да 3860 чалавек. З іх 34% людзі пажылога ўзросту. В Витебске очень активные волонтеры, люди старших возрастов. Так не везде бывает. И важно, чтобы это направление было поддержано и дальше развивалось и в 2018 году и далее, потому что именно у пожилых волонтеров есть опыт, есть задор, есть понятие жизни. И есть точное представление о том, какие инициативы нужно реализовывать. У нас перспективное будет направление работа с нелегальными мигрантами в связи с тем, что очень много пересечений имеется через Полоцкий погранотряд, и будет открыт ИВС, изолятор временного содержания в городе Полоцкий, именно в погранотряде. У нас получится очень много людей, которым нужно будет оказывать помощь. Поэтому мы с Международным комитетом Красного Креста решили расширить зону нашего действия на Полоцкий регион и на Ашанский регион, где тоже есть изолятор временного содержания. И, значит, там будет доступна такая у них опция, как бесплатный звонок на родину, чтобы можно было, который будет оплачивать Красный Крест, чтобы могли знать родственники, что люди находятся в нормальных условиях в Беларуси, и им ничего не угрожает жизни и здоровью.
У бягучым годзе Віцебскае таварыства Чырвонага крыжа намерена актыўна супрацоўнічаць з ратаўнікамі ў плане супрацьдзеяння аказання дапамогі ў выніку розных надзвычайных сітуацый. Адпаведнае пагадненне падпісана з раённымі аддзеламі МНС Новаполацка, Браслава і Верхнядзвінска. А таксама сумесна з праваахоўнікамі актывізаваць работу з жанчынамі, якія знаходзяцца ў лячэбна-працоўным прафілакторыі з мэтай іх сацыялізацыі ў нармальных умовах жыцця. У сувязі з нізкімі тэмпературамі МНС вобласці раяць аўтамабілістам устрымацца ад паездак на дальнія адлегласці. Так, напярэдадні ратаўнікі глыбоцкага падраздзялення МНС аказвалі дапамогу сям'і з Германіі, аўтамабіль якой замерз на шашы каля вёскі Прызарокі. А поўначы на пульт 101 паступіў званок аб дапамозе ад вадзіцеля. У аўтамабілі адбылося замярзанне дызельнага паліва. Вместе с ним находилась жена и 3-летний ребенок. Температура воздуха составляла минус 23 градуса. Спасатели незамедлительно выехали к месту происшествия, произвели буксировку автомобиля в подразделении МЧС, оказали помощь по ремонту, обогреву и размещению людей. Как казалось, семья, проживая в Федеративной Республике Германия, находилась в Беларуси в гостях у друзей. С паніжэннем тэмпературы пачасціліся ў рэгіёне пажары. Так, за апошні тыдзень у агні загінулі 7 чалавек. Абласное управление МНС звяртае ўвагу жыхароў у марозныя дні на правільную эксплуатацыю печнога і газавага ацяплення. У прыватнасці печку трэба тапіць з перапынкамі, а замерзлая сістэма ацяплення даграваць з дапамогай гарачага пяску, вады ці спецыяльнымі прыборамі. Працягваем выпуск. Фестывальныя васількі на аўтобусах і тралейбусах. У Віцебску з'явіцца грамадскі транспарт з сімволікай славянскага базару. З такой ініцыятывы выступіў дырэктар фестывалю Александр Сідарэнка. Старшыня гарвыканкама Віктор Нікалакін прапанову падтрымаў, звярнуўшы ўвагу на тое, што ў час славянскага базару не толькі грамадскі транспарт набудзе святочны выгляд. Усё павінна быць на вышэйшым узроўні. До 1 ліпеня ў абласным цэнтры павінны з'явіцца 11 новых тралейбусаў. У дні фестывалю, які пройдзе з 12 па 16 ліпеня, на тралейбусным маршруце нумар 4 арганізуюць аглядную экскурсію па горадзе. Будуць хадзіць і рэгулярныя аўтобусныя рэйсы да музея сядзібы Іллі Рэпіна з Драўнёва. У чэмпіянаце Беларусі па хакею ў экстралізе сталі вядомы пары 1/4 фіналу плэй-офф. Апошнім удзельнікам накаунт-раунда стаў наваполацкі хімік, які абыграў Віцебск з лікам 6-2 і выйшаў у рашаючую стадыю турніру. У чвэрцьфінале, дзе барацьба ідзе да 4 перамог, каманда з Нафтаграда сустрэнецца з гродзенскім Нёманам. Стартавыя паядынкі пройдуць на пляцоўцы саперніка 1 і 2 сакавіка, а 5 і 6 каманды згуляюць у Наваполацку. Тым часам у сталічным доме футбола адбылася жараб'ёўка чэмпіянату Беларусі па футболе ў вышэйшай лізе. У першым туры, паядынкі якога пройдуць 30 і 31 сакавіка, а таксама 1 красавіка футбольны клуб Віцебск на выездзе згуляе з Нёманам. У наступным туры нашы землякі сустрэнуцца з салігорскім Шахцёрам. У панядзелак каманда вярнулася з Турцыі, дзе знаходзілася на вучэбна-трэніровачным зборы. Футбалісты атрымалі некалькі дзён на адпачынак, а 1 сакавіка клуб адпраўляецца ў Пінск, дзе працягне падрыхтоўку да чэмпіянату і правядзе шэраг таварыскіх спарынгаў. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна, ноччу з праясненнямі. Ноччу пераважна без ападкаў, раніцай і днём у асобных раёнах невялікі снег, слабая завіруха. Месцамі на дарогах галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні, ўсходні 5-10 метраў за секунду, днём месцамі парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -19, -24. Пры праясненнях да 25-27 марозу. Днём 10-15 градусаў ніжэй за 0. У Віцебску воблачна, ноччу з праясненнямі, без ападкаў, днём магчымы невялікі снег, слабая завіруха. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні, ўсходні 5-10 метраў за секунду. Днём парывы да 12 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -21-23, днём 12-14 марозу.